Якая памылка напалохала Лукашэнку? Калі і чаму пасадзілі чарговага вайскоўца? І што новага стала вядома пра Віктара Бабарыку? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Працягваем сачыць за падрыхтоўкай да так званых дэпутацкіх выбараў. І вось чарговая падборка цікавых фактаў. У лідзе ў дэпутаты ідзе дырэктарка мясцовага палаца культуры Ірына Тур. Прозвішча знаёмае і не дарма, бо гэта мама вядомага лукашэнкаўскага прапагандыста Ігара Тура. Зусім нядаўна Ігар расказваў, што беларусам патрэбны цар, а таксама прызнаваўся, што сам ён не верыць у агульнае выбарчае права. Тым часам яго мама імітацыяй гэтага выбарчага права паспяхова карыстаецца. Ірына Тур ужо цяпер дзейная дэпутатка Лідскага райсавету і сакратарка камісіі па камунальных і сацыяльных пытаннях. Цяпер жа яна балатуецца ў другі раз і ўжо як сябра партыі Белая Русь. Вось такі сямейны парадокс. Цікава таксама, што ў сувязі з выбарамі звольнілі намесніка старшыні цэнтрвыбаркама Вадзіма Іпатава. Але тут таксама не ўсё так проста. Іпатаў старанна рыхтаваў галасаванне, а цяпер проста пераходзіць на іншы бок. Прасцей кажучы, ён сам ідзе ў дэпутаты. Іпатава ўжо зарэгістравалі як кандыдата ў парламент. Таксама улады працягваюць абламваць тых, хто спрабуе сунуцца ў дэпутаты без дазволу зверху. У Бабруйску кандыдатам спрабаваў стаць 31 чалавек. Ён нават сабраў патрэбныя подпісы, але гэта не дапамагло. Мужчыну нават не зарэгістравалі. Такім жа чынам пракацілі і работніка следчага камітэта з Берасцейшчыны, а яшчэ нядаўна актывіста лукашэнкаўскіх аўтапрабегаў. І гэта не дзіўна, бо адміністрацыя Лукашэнкі даўно ўжо вызначыла, хто павінен быць пераможцам на той ці іншай выбарчай акрузе. Калі ж нейкі грамадзянін праяўляе залішнюю ініцыятыву, то ён успрымаецца сістэмай як перашкода для стэрыльнасці, нават калі ён сам з'яўляецца часткай гэтай сістэмы. Лукашенко зрабіў свае высновы з 2020 года і цяпер максімальна страхуецца. Ніякіх выпадковых фігур на выбары не дапусцяць, нават у якасці дэкаратыўных спарных партнёраў. І гэта ў пэўным сэнсе своеасаблівая рэпетыцыя галоўнага спектакля, бо тое ж самае варта чакаць і ад прэзідэнцкіх выбараў 2025 года. Там будзе Лукашенко, некалькі правераных праўладных персанажаў кшталту Гайдукевіча і ўсё. Любыя імправізацыі пад забаронай. Выпадак з Ціханаўскай добра напалохаў Лукашэнку, і ў другі раз ён такую памылку ўжо не зробіць. Але ж, магчыма, зробіць іншую. Таямнічыя авіярэйсы з Кітая. У Мінск у пачатку студзеня 4 разы за 4 дні прылятаў транспартны самалёт Боинг 747 з кітайскага горада Урумчы. Пра гэта паведамляе маніторынгавая група «Беларускі гаюн», назваўшы такую актыўнасць кітайскай грузавой авіякампаніі Air China Cargo нетыповай. У Мінску самалёт праводзіў каля 3 гадзін, чаго дастаткова для разгрузкі. Пасля адразу вяртаўся назад у Кітай. Прычым у беларускім аэрапорце самалёт знаходзіўся не на стаянках транспартна-лагістычнага цэнтра, а на стаянцы зарэзерваванай для абслугоўвання ўрадавых самалётаў. Расследавальнікі мяркуюць, што груз, верагодна, не праходзіў мытную ачыстку і адразу пакінуў аэрапорт, каб не прыцягваць дадатковай увагі і не стаяць пад адкрытым небам. Па версіі беларускага гаюна, такім чынам у Мінск маглі вазіць з Кітая вайсковую тэхніку, якую канкрэтна пакуль невядома, але на ўзбраенні беларускай арміі ёсць кітайскія бронеаўтамабілі «Дракон», а таксама кітайскія камплектуючыя выкарыстоўваюцца для вытворчасці ракет «Паланез». Недахоп свежых шпіёнаў. Беларуская прапаганда хваліцца дасягненнямі сілавікоў. Маўляў, за здраду дзяржаве пасадзілі ваеннага аналітыка і палкоўніка запаса, які працаваў на украінцаў. Гаворка пра Мікалая Варапая, які ў 90-х працаваў у беларускім Мінабароны, а пасля выхаду на пенсію застаўся ў сілавых структурах на цывільных пасадах. Таксама Варапай адзін з аўтараў першай канцэпцыі нацыянальнай бяспекі Беларусі, так што персанаж ён сапраўды няпросты. Па версіі сілавікоў, Варапай перадаваў беларускія сакрэтныя дакументы украінскім разведчыкам. У яго нават нібыта знайшлі тайнік, дзе захоўвалася больш за 800 такіх дакументаў. У выніку Варапаю выставілі абвінавачванне ў здрадзе дзяржаве і пасадзілі яго на 12 гадоў. Вось толькі ёсць адзін момант. Уся гэтая гісторыя з атрыманнем і пасадкай Мікалая Варапая адбылася яшчэ ў 2017 годзе. Але ж раней і сілавікі і прапагандысты пра яе маўчалі, згадалі пра яе толькі цяпер. Прычым БТшнікі шчодра аздобілі свой
сюжэт наратывамі пра непазбежнасць вайны ва ўкраіне, якую вядучы какетліва называе крызісам. Але ж чаму раптам выйшаў гэты фільм пра Варапая? Адказ хутчэй за ўсё банальны, бо падобна, што свежых гучных спраў не хапае, а славіць сілавікоў і палохаць народ па-ранейшаму трэба. Вось і кляпаюцца чарговыя шэдэўры. Зноў загадкавы суд над высокапастаўленымі вайскоўцамі. Журналісты партала «Флагшток» заўважылі, што ў гомельскім судзе рыхтуюцца да разгляду незвычайнай крымінальнай справы. Яе фігуранты – гэта галоўны памежнік і яго кадравік. Першы – гэта начальнік гомельскай памежнай групы палкоўнік Уладзіслаў Бруеў. Другі – падпалкоўнік Александр Воінаў, начальнік аддзела кадраў той жа гомельскай пагранічнай групы. Прычым абвінавачванне ім выставілі незвычайнае – разгалошванне медыцынскай таямніцы. Што такога, каму і пра каго расказалі памежнікі, невядома. Улады і сілавікі ніякіх падрабязнасцяў пакуль не агучваюць, але пакаранне па такім артыкуле адносна лёгкае. Штраф ці забарона займаць пэўныя пасады. Прасцей кажучы, пасадзіць можа і не пасадзяць, а вось звольніць дакладна могуць. Па гарах, па палях сіні трактар больш нікуды не едзе. Мінскі трактарны завод прыняў радыкальнае рашэнне і мяняе колер сваёй знакамітай прадукцыі. Беларускія трактары перастануць фарбаваць у чорна-сіні. Усе яны цяпер будуць выключна чырвоныя. Прычым вось што цікава. Галоўны дызайнер МТЗ прызнаўся, што раней частка кузава была чорнай, бо гэта камуфлявала не заўсёды высокую якасць зборкі. Цяпер жа, маўляў, вытворчасць выйшла на новы ўзровень, таму і хаваць няма чаго. Усё можна фарбаваць у адзін яркі колер. Што ж, канец эпохі. У якіх умовах сядзіць Віктар Бабарыка? У вельмі цяжкіх, але ён не зламаўся. Радыё Свабода пагаварыла з былым зняволеным, які адбываў пакаранне ў наваполацкай калоніі, дзе знаходзіцца і Бабарыка. Суразмоўца расказаў некаторыя падрабязнасці пра тое, як адміністрацыя ставіцца да вядомага палітвязня. Раней Бабарыка працаваў то на хлебапякарні, то качагарам. На працу да яго падбіралі адмысловыя брыгады. У іх уваходзілі толькі правераныя адміністрацыяй людзі, то бок тыя, хто супрацоўнічае з аховай. Але да 23-го года Бабарыку асабліва не чапалі, не давалі кантактаваць з іншымі палітвязнямі, але ў цэлым стаўленне да яго было як і да іншых асуджаных, за некаторымі выключэннямі. Напрыклад, над працоўным месцам Бабарыкі паставілі асобную відэакамеру з сігналізацыяй. Што змянілася пасля, невядома. Але ж з лютага 23-го года пачаўся жах. Бабарыку пачалі бесперапынна кідаць у штрафны ізалятар. Да яго перасталі пускаць адваката і пазбавілі перадачаў. Калі ж вясною 23-го года у палітвязня здарыліся праблемы са здароўем, яго паклалі спачатку ў медсанчастку калоніі. Прычым зноў жа палату Бабарыкі абсталявалі камерай відэаназірання. Суразмоўца журналістаў кажа, што іншыя зняволеныя бачылі Бабарыку праз вакно медчасткі, і яго была перабінтаваная галава. Але пасля на пытанні, што здарылася, палітык адказваў коратка, што упаў. Гэтай жа версіі проста упаў прытрымліваліся і міліцыянты ў калоніі, таму можна меркаваць, што палітвязню загадалі так адказваць. Таксама былы вязень выказаў здагадку, чаму Віктара Бабарыку не вазілі на суд па справе яго сына Эдуарда. Мужчына кажа, што былы банкір моцна схуднеў, і перад судом яго на нейкі час нават вывозілі ў турэмны шпіталь у Калядзічах. Так бы мовіць, прывесці ў належны выгляд, каб яго стан не шакаваў усіх на судзе. Але падобна не атрымалася, і Бабарыку вырашылі проста вярнуць назад у калонію. На суд, дзе ён мусіў даваць паказанні як сведка, палітыка проста не павезлі. Таксама падобна, што Бабарыку хочуць судзіць яшчэ раз, бо цяпер яго ў другі раз адправілі на 6 месяцаў у памяшканне камернага тыпу. І гэта кепскі знак, бо 2 тэрміны ў ПКТ – гэта падстава для таго, каб завесці крыміналку за непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі і затым даць дадатковы тэрмін. Махляры зразумелі слабое месца і працягваюць выкарыстоўваць галоўны страх беларусаў. На жаль, нярэдка атрымліваецца паспяхова. Цяпер у абарот узялі немаладую жыхарку Браслава. Спачатку жанчыне прыйшло паведамленне ад яе начальніка. Да яе з ператрусам збіраюцца сілавікі. Затым на сувязь выйшаў прадстаўнік дэпартамента фінансавых расследаванняў, які прапанаваў дапамогу па старой схеме. Маўляў, каб на вобшуку не канфіскавалі грошы, іх трэба перакласці на бяспечны рахунак. Усе патрабаванні жанчына пакорліва выканала. Але вось што тут звяртае ўвагу. Сёння перспектыва раптоўнага ператруса стала для беларусаў ужо настолькі звыклай, што жанчына адразу ж паверыла ў казкі махляроў. Фінал чакана сумны. Браслаўчанка страціла 55 000 рублёў і цяпер сама ўжо пайшла ў міліцыю.
Сілавікі пайшлі па сваяках. Новая прыдумка лукашэнкаўцаў, як сапсаваць жыццё тым, да каго не можаш дацягнуцца. Праваабаронцы паведамляюць, што ў Беларусі пачаліся рэйды сілавікоў пародных тых, хто з'ехаў за мяжу. Вядома, што людзей просяць угаворваць сваіх сваякоў вярнуцца ў Беларусь праз камісію па вяртанні. Вядома ўжо пра некалькі выпадкаў, калі сілавікі прыходзілі з такімі прапановамі, і падобна, што іх будзе яшчэ больш. Тут, праўда, варта адзначыць, што ніякія дамоўленасці і ніякая камісія не гарантуюць свабоды. Вядома, як мінімум пра 3 гісторыі, калі беларусы вярталіся на радзіму праз тую камісію і ў выніку селі за краты. Астолінскі партал «Навіны Палесся» знайшоў новую супрацоўніцу, а дакладней не знайшоў, а стварыў. Цяпер у іх соцсетках навіны зачытвае створаная штучным інтэлектам журналістка. Выглядае пакуль так сабе. Неіснуючыя словы і нейкі дзіўны акцэнт. Здравствуйте. Ирбуду. Ви новости Сталина. Рассказывать вам забавные новости и факты. В Китае появились драни в форме огромных бабочек. Нужно будет закупиться килету, чтобы весело проводить теплые вечера. Акрамя ўсяго іншага, беларускія выбары – гэта час крынжовых праўладных відэаролікаў. Напрыклад, такіх. Я иду на выборы. Ты идешь на выборы? Я иду на выборы. Мы идем на выборы. Кто идет на выборы? Ты идешь на выборы? Я хочу на выборы. Мы идем на выборы. Альбо вось такіх. Лет достойной долгой жизни, процветания, любви. Отдай долг своей отчизне и на выборы сходи. Па традыцыі для гэтых пастановак выкарыстоўваюць бюджэтнікаў. Але цікавы тут такі момант. Заклікі ісці галасаваць на дэпутацкіх выбарах у прынцыпе уладам і не патрэбныя. Бо там адмянілі мінімальную яўку і выбары адбудуцца, нават калі на іх прагаласуе ўсяго толькі 5% ад электарата. Але Ціхановская заклікала да байкоту. І значыць, лукашэнкаўцам трэба, каб ніякіх нават намёкаў на байкот нідзе не было. Максімальная яўка, каб паказаць, як усё добра і як усё і паўсюль кантралюецца. І цяпер ігнараванне галасавання можа прывесці да пэўных падазрэнняў. Маўляў, не галасуеш, то вораг. А для бюджэтнікаў выбары і ўвогуле стануць прымусовым мерапрыемствам. Вось такія навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.